Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. У засяродженості і цішыні працягваем разважаць над мукай і смерцю Хрыста. Сёння адзіны дзень у годзе, калі не цэлебруецца эўхарыстычная ахвяра. Гэта падкрэслівае надзвычайны характар сённяшняга дня, дня смерці Божага Сына. У дзень мукі Пана грэх і смерць былі пераможаны на крыжы. Грэх быў пераможаны ў сваіх караннях раз і назаўсёды, і нішто не зможа адлучыць нас ад любові Бога, якая ёсць у Езусе Хрысце. Таму і сёння, гледзячы на бездань цярпення і самотнасці нашага Збаўцы, мы можам цешыцца плёнам Яго смерці, перамогай і спаткацца з Ім у Слове Божым і святой камуніі. Літургія Вялікай Пятніцы пачынаецца без знака крыжа і заканчваецца без благаслаўлення. Такім чынам падкрэсліваецца, што 3 дні літургіі пасхальнага трыдума складаюць адно цэлае. Літургія сённяшняга дня складаецца з 4 частак. Літургія слова, адарацыя крыжа, святая камунія і перанясенне найсвяцейшага сакраменту да гроба Пана. У першай частцы мы пачуем апісанне мукі Пана паводле святога Яна. Пасля літургіі слова святара даруе нам крыж, знак нашага збаўлення, пасля чаго кожны з нас зможа пакланіцца Яму. На заканчэнне літургіі мукі Пана адбудзецца перанясенне найсвяцейшага сакраменту да гроба, дзе зможам прабываць з ім да пасхальнай раніцы. Праз імгненне святар моўчкі ўпадзе перад алтаром. Лежачы крыжам, ён будзе маліцца з намі да Бога Айца, які прысутнічае сярод нас. Гэтак жа, як быў прысутны пры муках свайго мілаванага Сына. Давайце, стаўшы на калені, далучымся да гэтай малітвы і падзякуем за дар адкуплення, бо Бог ніколі не пакідае нас і хоча нашага збаўлення.
Боже, Ты праз муку Христа Твоего Сына нашего Пана знішчыў смерць спадчыну першароднага граху, што перайшла на ўсе наступныя пакаленні. Дай, каб стаўшы падобнымі да Христа і асвячоныя Твоёй ласкай, мы неслі ў сабе Яго нябесны вобраз, як па неабходнасці мы жылі ў вобразе зямнога чалавека, праз Христа Пана нашага. Сённяшняя літургія слова паказвае нам збаўцу, абвешчанага праз прарокаў, які выконвае Божыя планы і памірае за ўсіх нас. Езус памірае, але мы ведаем, што Ён пераможа. Падобны да нас у пакутах, Бог ахвяруе сябе для тых, хто слухае Яго словы. Дык давайце асабліва праз слуханне мукі Пана яшчэ больш наблізімся да Хрыста, які аддае сваё жыццё за нас. Читание книги пророка Исаии. «Вось пашчасціць слузе майму, ён узвысіцца, узнесецца і будзе ўзвелічаны, як многія здзіўляліся, настолькі знявечаны быў, як ні ў кого, выгляд ягоны, а постаць яго не нагадвала чалавечай. Так здзівіць ён многія народы, каралі перад ім закрыць вусны свае, бо ўбачаць яны тое, пра што ім не было сказана, і спазнаюць тое, чаго ніколі не чулі. Хто ж поверит тому, что мы чули, и кому открылось плечо Пана? И он вырос, як паросток перед нами, як корень сухой земли. Не имел он ни хрества, ни прихожости, каб мы поглядели на его, и не имел выгляду, каб привабить нас. Неважаны, отринутый людьми, муж терпения, який спознал слабости, от якого отворачивает твар, погарчено, тому мы лечили его за ничто. Але ён узнял на себе терпение наше и понес наши хворобы. А мы думали, что ён покараны, пробитый и приниженный Богом. Он зранены был за беззаконие наше, раздавлены за наши провины, покарание миру нашего на им, и в ранах его мы отримали здоровье. Все мы блукали, як овечки, кожный сошел на свою дорогу, а Пану склал на его все наши провины, тяжко пригнечены. И он скорился и не открыл вуснов своих, молчал, як ягнё, якое ведут на зарез, як овечка перед тими, хто стриже яе, не открыл вуснов своих. Після утиску и суда его схопили, и кто расскажет про его народ, бо он вырван из земли живых, за беззаконие народу моего был замучен до смерти, и могилу ему вызначили разом с безбожными, и похование с богатым. Бо нічим не уносили, и не было подбану у вуснах ягоных. Пан пожадал раздавить его терпением. Коли ж принеся життя свое у ахвяру за грехи, убачить вечное потомство, и волю Пана здійснить ягоная рука. За терпение своей души он убачить светло и им насытится. Мой справедливый слуга оправдая многих, и сам понесе ихние провины. Тому дам ему удел сирот великих, и с моцными он будет делить добычу за то, что отдал себе на смерть, и был залечен до злочинцев. Он сам понес грехи за многих и стал заступником злочинцев. Это Слово Божие. Ойче, в Твои руки отдаю я дух мой. Ойче, в Твои руки отдаю я дух мой. У Тебе, Пане, я шукаю пристанища, нехай не буду осоромлены навеки. У справедливости Твоей избав меня, у руки Твоей отдаю дух мой. Ты меня откупил, Пане Боже верный.
Ойча, у Твои руки отдаю я дух мой. Для усіх ворогів моїх я став посмешищем, нават для сусідів моїх, жахом для знайомих моїх. Хто бачить мене на вулиці, утякає от мене. Забитий я у серцях, як померлий, я подобний до розбитого начиня. Ойче, в Твои руки отдаю я дух мой. Сподяюся на Тебе, Пане, яко ж не у своей ласкавости. Будьте мужними, нехай буде моцним серце ваше, усе, хто сподяється на Пана. Ойче, у Твои руки отдаю я дух мой. Читання послання до Гавреїв. Брати, маючи першого святара великого, який прийшов в небеси, Єзуса, Сина Божого, будем твердо триматися визнання нашого. Бо маємо не такого першосвятара, який не мог би спочувати слабостям нашим, але такого, який поводле подобенства зведав усі випробування, окромя греху. Тому наблизимся с довером до трону ласки, как отримать милосердность и знайти ласку для своей часовой допомоги. Христос у дни тела своего с моцным голосом и со слезьми узнес молитвы и просьбы до того, кто мог уратовать его от смерти, и был выслуханным за свою покорливость. Хоть был сыном, научился послухмяности, дякуючи тому, что вытерпел, и, будучи досконалым, стався для усіх, хто його послухмяний. Ой, дав йому ім'я, понад усялякое ім'я. Хвала Тобі, володар веку. Мука Пана нашего Иисуса Христа поводле Яна. Сказавши гэта, Езус выйшаў з вучнямі сваімі за зімні ручай Кедрон. Там быў сад, у які ўвайшоў ён і вучні ягоныя. Гэтае месца ведаў і Юда, здраднік ягоны, бо Езус там часта збіраўся з вучнямі сваімі. Таму Юда ўзяў кагорту і слух ад першасвятароў і фарысеяў і прыйшоў туды з паходнямі, ліхтарамі і зброяй. Езус жа, ведаючы ўсё, што павінна з ім стацца, выйшаў і сказаў ім. Кого шукаете? Яму сказалі, Єзуса з Назарета. кажа ім. Гэта Ян. Стаяў жа з імі таксама Юда, які выдаў яго. І калі ён сказаў ім гэта я, яны адступілі назад і ўпалі на зямлю. Тады ён зноў спытаўся ў іх. Кого шукаете? Яны сказалі. Єзуса з Назарета. Езус адказаў. Я сказал вам, что гэта я. Калі ж мяне шукаете, то дазвольце ім адысці. Сталася так, каб збылося слова, якое сказаў. З тых, каго ты даў мне, я не згубіў нікога. Тады Сымон Пётр, які меў пры сабе меч, дастаў яго і ударыў слугу першасвятара і адсёк яму правае вуха. Імя ж слугі было Мальхас. Але Езус сказаў Пятру. Схавай меч у ножны. Няўжо мне не піць з келіха, які даў мне айцец? Тады кагорта, тысячнік і юдэйскія прыслужнікі схапілі Езуса, звязалі яго і завялі спачатку да Анны, бо ён быў цесцем Каяфы, які быў у гэтым годзе першасвятаром. Каяфа быў тым, хто параіў юдэям, што лепш аднаму чалавеку загінуць за народ. За Езусам ішоў Сымон Пётр і іншы вучань.
Вучань гэты быў знаёмым першасвятара, таму ўвайшоў разам з Езусам на дзядзінец першасвятара. Пётр жа стаяў звонку каля брамы. І вось той вучань, знаёмы першасвятара, выйшаў, сказаў брамніцы і ўвёў Пятра. Служанка брамніца кажа Пятру: Ці і ты з вучняў гэтага чалавека? Ён сказаў. Не. Нявольнікі і прыслужнікі распалілі агонь, бо было зімна, і грэліся. Пётр таксама стаяў з імі і грэўся. Першасвятар спытаў Езуса пра вучняў ягоных і пра вучэнне ягонае. Езус адказаў яму: Я адкрыта казаў свету. Заўсёды вучыў у сінагозе і ў святыні, дзе збіраюцца ўсе юдэі, патаемна не казаў нічога. Чаму ты пытаешся ў мяне? Спытай тых, хто чуў, што я казаў ім. Яны ведаюць, што я гаварыў. Калі ён сказаў гэта, адзін са слугаў, які стаяў паблізу, ударыў Езуса па твары, кажучы: Так адказваеш першасвятару? Езус адказаў яму: Калі я дрэнна сказаў, дакажы, што дрэнна. А калі добра, чаму б'еш мяне? Тады Анна паслаў яго звязанага да першасвятара Каяфы, а Сымон Пётр стаяў і грэўся. І сказалі яму: Ці і ты з вучняў ягоных? Ён адрокся і сказаў: Не. Адзін са слугаў першасвятара, сваяк таго, каму Пётр адсёк вуха, сказаў: Ці не цябе я бачыў з ім у садзе? Пётр зноў адрокся і адразу заспяваў певень. Ад Каяфы павялі Езуса ў прэторыю. Была раніца, і яны не ўвайшлі ў прэторыю, каб не апаганіцца і магчы з'есці Пасху. Таму Пілат выйшаў да іх і сказаў: У чым абвінавачваеце гэтага чалавека? Яны сказалі яму ў адказ: Калі б ён не быў злачынцам, мы не выдалі б яго табе. Пілат жа сказаў ім: Вазьміце яго вы і судзіце паводле свайго закону. Юдэі сказалі яму: Нам нікога не дазваляецца забіваць. Так павінна было збыцца слова Езуса, у якім прадказаў, якой смерцю памрэ. Тады Пілат зноў увайшоў у прэторыю і паклікаў Езуса і сказаў яму: Ці ты кароль юдэйскі? Езус адказаў: Ты кажаш гэта ад сябе. Ці іншыя сказалі табе пра мяне? Пілат адказаў: Хіба я юдэй? Народ твой і першасвятары цябе выдалі мне. Што ты зрабіў? Езус адказаў: Валадарства маё не з гэтага свету. Калі б валадарства маё было з гэтага свету, слугі мае змагаліся б, каб мяне не выдалі юдэям. Цяпер жа валадарства маё не адгэтуль. Пілат сказаў яму: Дык ты кароль? Езус адказаў: Ты кажаш, што я кароль. Я на тое нарадзіўся і на тое прыйшоў у свет, каб сведчыць аб праўдзе. Кожны, хто ад праўды, слухае мой голас. Пілат сказаў яму: Што такое праўда? І сказаўшы гэта, зноў выйшаў да юдэяў і сказаў ім: Я не знаходжу ім ніякай віны. Ёсць у вас звычай, каб я на Пасху адпускаў вам аднаго вязня. Калі хочаце, я адпушчу вам караля юдэйскага. Тады яны зноў закрычалі: Не яго, але Барабу. А Бараба быў разбойнікам. Тады Пілат узяў Езуса і аддаў на бичаванне. А жаўнеры, сплёўшы вянок з церняў, усклалі яму на галаву і апранулі яго ў пурпуровы плашч. І падыходзілі да яго і казалі: Вітай, кароль юдэйскі. І білі яго па твары, а Пілат зноў выйшаў і сказаў ім: Вось я выводжу яго да вас, каб вы ведалі, што я не знаходжу ім ніякай віны. І выйшаў Езус у цярновым вянку і пурпуровым плашчы, і сказаў ім Пілат: Вось чалавек. Калі ўбачылі яго першасвятары і прыслужнікі, закрычалі: Укрыжуй, укрыжуй! Сказаў ім Пілат: Вазьміце яго вы і укрыжуйце, бо я не знаходжу ім віны. Юдэі адказалі яму: Мы маем закон, і паводле закону ён павінен памерці, бо ўчыніў сябе сынам Божым. Калі Пілат пачуў гэтыя словы, спалохаўся яшчэ больш. І зноў увайшоў у прэторыю і спытаў у Езуса: Адкуль ты? Але Езус не адказаў яму. Тады Пілат сказаў яму: Не размаўляеш са мною? Ці не ведаеш, што я маю ўладу адпусціць цябе і маю ўладу укрыжаваць цябе? Езус адказаў: Ты не меў бы нада мною ніякай улады, калі б не было дадзена табе з вышыні.
Таму большы грэх на тым, хто мяне выдаў табе. Адгэтуль Пілат намагаўся адпусціць яго, але юдэі крычалі: Калі адпусціш яго, ты не прыяцель Цэзара. Кожны, хто чыні сябе каралём, той супраць Цэзара. Калі Пілат пачуў гэтыя словы, вывеў Езуса вонкі і сеў на судовым пасадзе на месцы, якое называлі Літастрот, а па-габрэйску Габата. Быў гэта дзень прыгатавання Пасхі, каля 6 гадзіны. І сказаў ён юдэям: Вось кароль ваш. А яны закрычалі. Вазьмі, вазьмі, укрыжуй яго. Пілат кажа ім: Я павінен укрыжаваць вашага караля? Першасвятары адказалі. Не маем караля апроч Цэзара. Тады ён выдаў ім Езуса на ўкрыжаванне. І ўзялі Езуса. І несучы свой крыж, ён выйшаў на месца, якое называлася месцам чэрапа, па-габрэйску Галгота. Там укрыжавалі яго, а з ім двух іншых, з аднаго і з другога боку, а пасярэдзіне Езуса. Пілат жа зрабіў надпіс віны і змясціў на крыжы. Было ж напісана: Езус Назаранін, кароль юдэйскі. Гэты надпіс чыталі многія з юдэяў, бо месца, дзе ўкрыжавалі Езуса, было блізка ад горада. І напісана было па-габрэйску, па-лацінску і па-грэцку. Першасвятары юдэяў казалі Пілату: Не пішы кароль юдэйскі, але што ён сказаў, я кароль юдэйскі. Пілат адказаў: Што напісаў, то і напісаў. Жаўнеры ж, якія ўкрыжавалі Езуса, узялі ягоную вопратку і падзялілі на 4 часткі, кожнаму жаўнеру па частцы. Узялі і туніку, туніка была не шытая, уся адверху тканая. Таму сказалі адзін аднаму: Не будзем разрываць яе, але кінем лёсы, каму дастанецца. Так збылося сказанае ў Пісанні: падзялілі між сабою маю вопратку і аб адзежыне маёй кінулі лёсы. Жаўнеры так і зрабілі. Стаялі ж каля крыжа Езуса маці ягоная і сястра маці ягонай, Марыя Клеопава, і Марыя Магдалена. Езус, убачыўшы маці і вучня, які стаяў побач і якога ён любіў, сказаў маці: Жанчына, вось сын твой, Потым сказаў вучню: вось маці твая. І з гэтага часу вучань узяў яе да сябе. Пасля гэтага Езус, ведаючы, што ўжо ўсё збылося, каб здзейснілася Пісанне, кажа: Прагну. Стаяла пасудзіна, поўная воцату. Тады ўздзелі на ісоп губку, намочаную воцатам, і паднеслі да ягоных вуснаў. Калі Езус пакаштаваў воцату, сказаў: Здзейснілася. І, схіліўшы галаву, аддаў духа. Усе становімся на калені і некаторы час захоўваем маўчанне. Юдэі, паколькі быў дзень прыгатавання, каб не заставаліся целы на крыжы ў шабат, бо гэты дзень шабату быў вялікі, папрасілі Пілата, каб укрыжаваным паламалі галені і знялі іхныя целы. Таму прыйшлі жаўнеры і паламалі галені першаму і другому, якія былі ўкрыжаваныя разам з ім. Калі падышлі да Езуса і ўбачылі, што ён ужо памёр, не ламалі яму галені, толькі адзін з жаўнераў прабіў дзідаю ягоны бок. І адразу выцекла кроў і вада. А той, хто ўбачыў, засведчыў, і сведчанне яго праўдзівае. І ён ведае, што кажа праўду, каб і вы паверылі. Бо сталася гэта, каб збылося Пісанне: косць ягоная не будзе зламаная. І ў іншым месцы Пісанне кажа: будуць глядзець на таго, каго прабілі. Пасля гэтага Юзаф з Арыматэі, які быў вучнем Езуса, але тайна, з-за страху перад юдэямі, папрасіў Пілата, каб дазволіў забраць цела Езуса. І Пілат згадзіўся. Той пайшоў і забраў яго цела. Прыйшоў і Нікадэм, які раней прыходзіў да Езуса ўначы і прынёс сумесь смірны і альясу, каля 100 фунтаў.
Яны ўзялі цела Езуса і закруцілі яго ў палатно з духмянасцямі, як звычайна хаваюць юдэі. На месцы, дзе ён быў укрыжаваны, быў сад, а ў садзе новая магіла, у якой яшчэ нікога не клалі. Там з прычыны прыгатавання юдэйскага паклалі Езуса, бо магіла была блізка. Гэта слова Пана. Можем присесть. Умилованный Христе Пану, дорогие братья и сестры, Великая Пятница – это день, когда костел молчит. Не бьют звоны, алтарь оголены. И в этой тишине мы стоим перед самой великой таемницей, перед крыжом Христова. Это не просто успомин истории, это не театр и не только набоженство. Это день, когда мы бачим, як далеко Бог пошел для человека. Великая Пятница – это день любови, яка не отступает нават перед смертью. Мы глядим на крыж, и по-человечи это знак поражения. Бог помирает, наставник покинутый. Вучні разбегліся, надзея, здаецца, скончылася. Але менавіта тут пачынаецца нешта, чаго чалавек сам ніколі не змог бы прыдумаць. Бог перамагае праз слабасць, праз боль, праз ахвяру. Цікава, што ў першае стагоддзе хрысціяне не адразу выкарыстоўвалі крыж як галоўны знак. Для іх больш важным сімвалам было воскресенне, жыццё перамагае святло. І толькі пазней, прыкладна з 5 стагоддзя, крыж становіцца цэнтральным знакам веры. Чаму? Бо хрысціяне зразумелі, няма воскресення без крыжа, няма святла без цемры, няма перамогі без ахвяры. І вось сёння мы глядзім на крыж не як на прадмет, а як на дарогу. Бо крыж – гэта не толькі тое, што стаіць у касцёле. Крыж – гэта тое, што мы носім у сваім сэрцы. Ён не тлумачыць пакуты, ён іх перажывае. Ён не прыбірае крыж, ён бярэ яго на сябе. І таму, калі табе цяжка, калі не разумееш, што гэта ўсё, калі здаецца, што ўжо няма сіл, тады асабліва памятай. Христос ідзе побач з табою. Ён не абяцаў, што не будзе крыжа, але Ён абяцаў, што дапаможа яго несці табе. Ёсць вельмі глыбокі вобраз, чалавек несе крыж, і побач ідзе Христос. І калі мы ўжо падаем, калі ўжо не можам, тады Ён бярэ цяжар на сябе, але толькі тады, калі мы дазволім Яму гэта зрабіць. Бо часта мы хочам несці ўсё самі. Замыкаемся, злуемся, губляем надзею. А Великая Пятница вучыць: даверся. Аддай свой крыж Богу і ідзі з ім. Яшчэ адна важная праўда гэтага дня. Великая Пятница – гэта не канец. Па-чалавечы ўсё скончылася. Езус памірае, камень будзе пакладзены да грабніцы, цішыня, пустата. Але Бог ужо дзейнічае. Бо Христос ідзе туды, дзе цемра, каб вывесці чалавека да святла. Ідзе, каб разбіць брамы смерці. Ідзе, каб вызваліць. І таму крыж – гэта не апошняе слова. Апошняе слова – гэта жыццё. Дарагія браты і сёстры, калі сёння мы будзем адараваць крыж, цалаваць яго, не цалуйце проста знак, а цалуйце любоў Бога, які аддаў сябе за кожнага з нас. Прынясіце да гэтага крыжа ўсё сваё жыццё. Сюды разумею, але хачу ісці з табой. Дапамажы мне несці мой крыж. Амен.
Сёння Касцёл, успамінаючы пакуты збаўцы, асаблівым чынам хоча падкрэсліць, што збаўленне адбылося дзеля ўсяго чалавецтва і кожнага чалавека. Гэта знаходзіць адлюстраванне ў разгорнутай малітве вернікаў за ўвесь Касцёл, якая выказвае наш клопат пра кожную душу, пілігрымуючую дадому Айца ў нябёсах. Кожны раз пасля закліку будзем у цішыні складаць Айцу дадзеныя просьбы. Пасля хвіліны маўчання святар іх падсумуе іх сціслай малітвай. За святы Касцёл. Молимся, наймилейшие, за святы Божий Костёл. Няхай наш Бог и Пан адорить Его с упокоем едностью, и оховая Его на усёй земли, а нам дозволит жить спокойно и бесклопотно, и прославлять Бога Отца Всемогутного. Всемогутный вечный Боже, у Христе Ты объявил свою славу всем народам. Заховай справу своей милосердности, как Твой костел рассеянный по всем свете. С непорушной верой трывал вознавание Твоего имени. Праз Христа, Пана нашего. За Папу. Молимся за нашего Папу Льва. Няхай наш Бог и Пан, який обрав Його для виконання найвищейшої пастирської влади, заховає Його у здоров'ї і в безпеці для свого святого Костьола, каб он керовал святым Божьим народом. Всемогутный, вечный Боже, Твоя мудрость всем керует. Глянь ласкаво на наши просьбы и в Твоей доброні, заховай обраного для нас Папу, та блюд християнский, яким керує Твоя рука, под уладою найвищейшого пастира, умацовувався у вірі і любові, праз Христа, Пана нашого. За все станы духовенства и верников. Молимся так само за нашего бискупа Владимира, за всех бискупов, святоров, диаконов, за всех, кто служит Костелу, и за весь народ верный. Всемогутный, вечный Боже, Твой Дух освячає весь Костел и им керуем. Выслухай наши покорные просьбы за все станы Костела, как, дякуючи Твоей ласце, верно Тебе служили. Праз Христа, Пана нашего. За катехуменов. Молимся за катехуменов. Няхай наш Бог и Пан очинить ихние сердце и брамы своей милосердности, каб отримавши в купелі одрадження, отпущення всіх грехов, з'єдналися з нами в Єсусі Христі, Пану нашим. Всемогутный, вечный Боже, Ты неоспынно узбогачаешь Костел Твой новым потомством. Повеличь ласку веры и спознания у катехуменов, как одродженные водой хросту, яны долучились до Твоих усыновленных детей, праз Христа, Пана нашего.
за адзінства хрысціянаў. Молімся за ўсіх братоў, што вераць у Хрыста. Няхай наш Бог і Пан учыніць, каб яны імкнуліся да праўды. Няхай збярэ іх і захоўвае у адзіным касцёле. Усемагутны, вечны Боже, Ты рассеяных збіраеш, а сабраных захоўваеш у адзінстве. Глянь ласкава на ўсіх, хто верыць у Твайго Сына, і учыні, каб тыя, каго асвяціў адзіны хрост, былі з'яднаныя шчырай верай і ўзаемнай любоўю. Праз Хрыста, Пана нашага. За жыдоў. Молімся таксама за жыдоў, да чыіх продкаў прамаўляў Пан Бог, каб Ён дапамагаў ім умацоўвацца ў любові да Яго і ў вернасці Ягонаму запавету. Всемагутны, вечны Боже, Ты даў сваё абяцанне Абрагаму і ягоным нашчадкам. Выслухай ласкава малітвы Твайго касцёла, каб люд, што быў першым народам абраным, змог дасягнуць паўнаты адкуплення. Праз Хрыста, Пана нашага. За тых, хто не верыць у Хрыста. Молімся за тых, хто не верыць у Хрыста, каб і яны, напоўненыя святлом Духа Святога, маглі ступіць на дарогу збаўлення. Усемагутны, вечны Боже, дай, каб тыя, хто не вызнае Хрыста, ходячы перад Табою са шчырым сэрцам, знайшлі праўду. А нам дапамагай, што разглыбі спасцігаць таямніцы Твайго жыцця і ўзрастаць ва ўзаемнай любові, каб мы былі дасканалымі сведкамі Тваёй любові ў свеце. Праз Хрыста, Пана нашага. За тых, хто не верыць у Бога. Молімся за ўсіх, хто не верыць у Бога, каб па шчырасці сэрца ішлі за тым, што праўдзівае, і так маглі знайсці самога Бога. Всемагутны, вечны Боже, Ты так стварыў усіх людзей, каб, сумуючы па Табе, Цябе шукалі, а знайшоўшы, жылі ў супакоі. Учыні, просім, каб сярод перашкодаў, заўважаючы знакі Тваёй дабрыні і сведчанне добрых учынкаў, тых людзей, што ў Цябе вераць, яны з радасцю вызналі веру ў Цябе, адзінага сапраўднага Бога і Айца ўсяго роду людскога, праз Хрыста, Пана нашага. За тых, хто кіруе дзяржавамі. Молімся за ўсіх, хто кіруе дзяржавамі. Няхай наш Бог і Пан кіруе іхнімі намерамі і сэрцамі паводле сваёй волі, каб усе мы жылі ў сапраўднай вольнасці і супакоі. Всемагутны, вечны Боже, у Тваіх руках чалавечыя сэрцы і законы ўсіх народаў. Глянь ласкава на тых, хто намі кіруе, каб з ласкі Тваёй ва ўсім свеце панавалі трывалы супакой. Спеку і шчаслівае вяртанне падарожным, здароўе хворым, а тых, хто памірае, адарыў збаўленнем. Усемагутны, вечны Боже, суцяшэнне засмучаных і моц церпячых.
Пачуй молитвы тых, хто кліча Цябе ў цярпенні, каб усе яны радаваліся, што ў патрэбе іх не пакінула Твая міласэрнасць. Праз Хрыста, Пана нашага. Завершилася літургія Божага Слова. Яна познаёміла нас са значэннем таямніцы мукі і смерці нашага Пана. Слово Божие асвятліла нас, пазначаных крыжам у дзень хросту. Таму цяпер мы схілім перад ім галовы, бо цяпер надыходзіць кульмінацыйны момант літургіі мукі Пана – адарацыя крыжа. Крыж – гэта не знак смерці, але жыцця, не расчараванне, але надзеі, не паражэнне, але перамогі, казаў святы Ян Павел II. Падзякуем Езусу Христу за нашы штодзённыя крыжы, асабістыя крыжы, якія Божая прадбачлівасць усклала на нашы плечы, і папросім аб вытрымцы у дарозе на нашу Кальварыю. Ось древа крижа, на яким пам'яр збавца світу. Пойдем спокойно. Ось древа крижа, на яким пам'яр збавца світу. Пойдем спокойно. Ось древа крижа, на яким пам'яр збавца світу. Пойдем спокойно. Крижу Христоса Боже похваленный, на вечные часы Боже поздравленный. Деву Христиана Царевну, долго життя своєго. Деву Христиана Царевну,
Ty
Tobie
Tak
Літургія Вялікай Пятніцы адразу пасля адарацыі крыжа прадугледжвае абрад святой камуніі. Гэта паказвае нам вельмі цесную сувязь паміж ахвярай крыжа і Еўхарыстыяй. Праз хвіліну святар пакажа нам не дрэва крыжа, але самога Хрыста у яго эўхарыстычным і праслаўленым целе. Прымаючы Пана Езуса ў сваё жыццё, мы становімся падобнымі да Яго у пабожнасці і штодзённай паслухмянасці Богу Айцу, ажно да смерці. Устанем. Памятаючы збаведныя запаведзі і Божым настаўленнем навучаныя, асмельваемся казаць: Отче наш, который ёсць у небе, святися імя Твое, прийти владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так і на землі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і отпусти нам правины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим,
и не уводь нас у спокусу, але збав нас от злога. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злога. Дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольныя ад граху и захаваныя ад усялякага неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прыйсця збаўцы нашага Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала. Аминь. Ане Иисус Христе, нехай прыняцце тела Твоего не будзе мне на суд и осуждение, але з милосердности Твоей нехай ахоўвае и оздоровляе мою душу и тело. Вось баранак Божий, вось той, кто бярэ на сябе грахи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб ты увайшоў на мяне, але скажи только слово, и будь оздоровлена душа моя. Тебе, Боже, живи.
Молимся. О всемогутный вечный Боже, праздблагословленную смертью воскресения Христа, Ты одради у нас, заховай у нас плен Твоей милосердной ласки, и дай-ка празу делу этой таямницы,
мы заўсёды аддана Табе служылі, праз Христа Пана нашага. Дорогие браты и сестры, поступово сближается окончание наша литургия, Великая Пятница, литургия, когда мы разважали и даровали Святый Крыж. Завтра збираемся зноў жа в этой святыні, 18:00 распачнем літургію літургій. Найважнейшая ўрачыстасць увогуле у літургічным годзе каталіцкага касцёла, найважнейшае свята, святая пасхальная вігілія, так званая вігілія святла. Заахвочваю, каб мы завтра ўзялі з сабою свечкі. Падчас набажэнства будзе прадугледжана аднаўленне нашых абяцанняў Христу. Мы чарговы раз сабе будзем прыпамінаць, што мы людзі ахрышчаныя, што мы людзі, якія хростам жывуць і хростам мацоўваюцца. Прыпомнім сабе, і гэта робіць нас людзьмі ў васкрасенне. Гэта зробіць нас калісьці людзьмі, якія будуць годныя гэтага васкрасення. Заўтра, у Вялікую суботу, традыцыйна таксама, з раніцы з 8 до 17:00, што паўгадзіны, будзем асвячаць нашы велікодныя стравы. Мы ў малітве «Отче наш» заўсёды кажам: «Дай нам хлеба нашага штодзённага». Заўтра прынясем той хлеб, і не толькі, які Бог дазволіць нам сабраць у нашых велікодных кошачках, прынясем, каб Бог ахсвяціў, каб мы праз гэтае свячанне таксама Яму падзякавалі за тое, што з голаду не паміраем. Што паўгадзіны заахвочваю да гэтага, выбраць свой час, прыйсці гэтыя паўгадзіны памаліцца, вяночкам да Божай міласэрнасці, пасвяціць свае стравы, каб пазней імі у сваім доме са сваімі блізкімі падзяліцца. Вельмі сардэчна да гэтага заахвочваем і прызываем. І праз усю ноч, заўтрашнюю ўсю ноч будзем маліцца перад Христом, чакаючы гэтай раніцы, гэтага світання, каб усім разам абвясціць усяму свету і нам тут сабе добразнаёмым вялікую праўду аб тым, што Бог уваскрэсне. Няхай так адбываецца, але сёння, яшчэ сёння трымаемся, чуваем мы ў гэтай літургіі Вялікай Пятніцы. Хрыста за некалькі хвілін служым у гробе, праз некалькі хвілін пройдзем у працэсіі да панскага гробу. Цішыня і малітва, цішыня і адарацыя. Пра сённяшні вечар да 21 гадзіны, праз увесь заўтрашні дзень да самага вечара нас гэта будзе суправаджаць. У гэтай цішыні можам Богу аддаваць усе тыя справы, якія мы ў сваім жыцці лічым справамі безнадзейнымі, справамі як смерць, якая ніколі не можа быць зменена чи выражана. Христос будзе казаць сёння нам аб адваротным. Христос будзе напаўняць наша сэрца надзеяй, што ўсе справы, якія б яны не былі, калі з ім, сапраўды будуць справамі жывымі. Усе нашы рэчы, жаданні, прагненні, планы, калі з ім, заўсёды будуць жывымі, заўсёды будуць рэалізованымі. Верым у гэта, молімся аб гэтым перад Христом, перад абліччам Бога, які ў магіле ляжыць. Молімся і просім, каб і нашыя магілы, магілы нашага сэрца калісьці былі пустыя. Цяпер за хвіліну будзе перанясенне найсвяцейшага сакраменту у гроб панскі. Праз хвіліну найсвяцейшы сакрамент будзе перанесены да гроба Пана. Фігура памерлага Христа, якая змяшчаецца ў гробе, паказвае нам смерць Збавіцеля. Аднак над гэтым вобразам будзе квітнець манстранцыя, а ў ёй жывы эўхарыстычны Христос. Гроб Пана напоўнены сапраўднай прысутнасцю Христа. Пакланяючыся Христу, будзем разважаць над Яго мукай. Няхай яна стане для нас крыніцай моцы і заклікам пастаянна мяняць сваё мысленне і кірунак у жыцці, каб мы больш не жылі для сябе, але для таго, хто памёр і ўваскрос для нас. Магіла Езуса Христа не была трагічным фіналам.
а месцам чакання новага жыцця, новага пачатку. Чуванне каля сімвалічнага гроба Пана можа заахвоціць нас зноў выбраць яго, як адзінага Пана і збаўцу. Будзем дзякаваць нашаму Збавіцелю за яго муку і смерць дзеля нас і прасіць, каб дадаў нам сіл, каб мы не вярталіся да нашых грахоў, але жылі для Хрыста, які перамог грэх і смерць. Swego i ujarzmił
Panie Jezu Chryste, nasze воскрешення і життя, подними нас з могили греху, наведай и наполни духовной эмоцией. Учини, как мы, умацованные у веры, надеи, любови, могли спастигнуть за всеми святыми, якой великой является Твоя любовь. Ты так нас полюбил, что помер для нас на крыжи, как ни один человек, який верит у Тебе, не загинул, але мел життя вечное, який живешь и владаришь на веки вечные. Розпочнем сьогодні ми новенну на Божій милосердності. День перший. Будем молиться об милосердности для всего человечества. Слово Пана Єзуса та сестри Фаустини. Сьогодні приведи до мене усе человечество, і особливо всіх грешників, як у них умора мою милосердності. І гэтым ти сутешиш мене у горкім смутку, у які погружає мене страта душаў. Єзу наймилосерднейший, тільки ти лютуєшся над нами і пробачаєш нам. Не зважай на грехи наші, але на довір, які ускладає на безконцу добрыню Твою, і прийми всіх нас до найлітостивейшего серця Свого, і не отпускай нас з Його навіки. Просим Тебе, прос любов Твою, яка єднає Тебе за Отцом і Духом Святим. Отче страдвечный, глянь милосердно на грешников и на все человечество, якое сховано у найлітостившем серце Єзуса, і деля Його болесної муки, окажи нам свою милосердность, как мы прославляли всемогутность Твоей милосердности на веки вечные. Отче наш, который Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w nocy śmierci. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Pąckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, o krwi i woda, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas, o krwi i woda, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas, o krwi i woda, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas. Jezu,
ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie, Jezu.